у постсоветской просторе мужчины не плачут. Женщина не должна видеть меня в слезах. Хочется опустить руки, поплакать. Можем себе так само дозволяць розныя эмоцыі. Самае ценнае – гэта памылкі. Ёсць такое месца в Беларусі. Мы живем, і мы ёсць, і нас не зламалі. І ўсё будзе добра. Ты зараз знаходзішся ў Мюнхене на беларускам фестывалі, культурным беларускам фестывалі Мінск-Мінга. Ён у гэтым годзе стартануў 4-й раз ужо. І ты прыехаў са сваёй праграмай. Што ты будзеш паказваць? Я буду удзельнічаць у праграме чытанню твора Альгерда Бахарэвіча «Сабакі Еўропы». Альгерд будзе чытаць па-нямецку урыўкі з рамана. Я буду па-беларуску, і адзін кавалак такі зробім трошкі перфарматыўны. У нядзелю будзе мой моноспектакль «Мужчыны плачуць» па вершах Мікіты Найдзёнава. Моноспектакль, дзе я адзін на сцэне. Ён такі музычна-паэтычны, там будзе яшчэ піяніна. Я некаторыя песні, ну, это не песні, гэта як бы вершы у суправаджэнні піяніна. Просто піяніна дапамагае ім як бы раскрыцца гэтым вершам. Нядзельныя простыя планы, піць каву буйнога памолу, складаць нядольныя планы, і мора ўсяго на замову, але было сілы замала, па-змоўніцку грукала ў скроні, і хваляны колеру маві выносіла некуды з дому. Твой моноспектакль «Мужчыны плачуць». Для цябе самого аб чым гэта? Пра хрупкасць чалавека, пра пошук сябе, пра каханне, безумоўна. Ну і пра Мінск. Там шмат пра Мінск. У нас, дарэчы, фестываля ж тэма таксама Мінск-Мінга, шмат пра Мінск тут вядзецца, гаворкі, да. І гэтыя тэксты, яны як бы прапітаныя Мінскам. Там у вершах шмат пра Мінск, нейкія прям, такія у вершах ты бачыш месца, вось яно як бы чуеш пах гэтага месца, Камароўка, там яшчэ нейкія лакацыі, такія пазнавальныя. А дзяўчына Наталька з-пад Мінска ўсім казала, што смерць яе блізка, а пасля ўсім на дзіва хлапчука нарадзіла фантазёрка Наталька з-пад Мінска. Рэакцыя публікі якая? Вось беларусы ж прыходзяць, і ты кажаш, там і Мінск, і можна пачуць гэта ўсё і пабачыць. Людзі плачуць? Плачуць. Там ёсць два вершы ў Мікіты пра бацьку, такія асабістыя і такія бальныя, таму што я ведаю, што ў Мікіты няма бацькі, я не ведаю там падрабязнасцяў, але у вершы адчуваецца гэты боль. І я, безумоўна, нешта сваё падкладваю, я таксама там часам на грані слязы, і да мяне падыходзіў таксама чалавек і сказаў, што гэта ў яго вельмі трапіла, таму што ён таксама страціў бацьку. У кожнага сваё, разумееш, там не абавязкова пра бацьку, там нешта, нейкі радок пра маці, да, што маці старэе, так час ляціць, і з кожнай хвіліны старэе твая маці, допустим. Это пра час, можна сказаць, пра жыццё, можна сказаць, да, гэты спектакль у цэлым. Пра жыццё, якое рознае, часам вясёлае, часам імклівае, часам нуднае, часам вельмі трагічнае. Але варта жыць, і мне здаецца, пасыл месседж гэтай спектакля жыць, проста жыць, наслаждацца, атрымліваць асалоду ад жыцця. У гэтым, мне здаецца, сэнс, да? І ўсё роўна там ёсць нейкае светлае, праз праплакацца, праз праржацца, ўсё роўна да нейкага пазітыва. Мне здаецца, зараз як бы яго не хапае і хочацца больш, да, каб людзі усміхаліся. Хай праз слёзы, але была усмешка. І ў канцы выходзілі з нейкім адчуваннем хорошым, адчуваннем, што мы жывем, і мы ёсць, і нас не зламалі. І ўсё будзе добра. Можна сказаць, што гэта і пра тваё асабістае жыццё таксама? Канешне. Глядзі, я проста бяру верш,
Гэта напісана не мной, але мне трэба напоўніць гэты верш так зрабіць, каб людзі думалі, што гэта я пражыў, што гэта мая гісторыя. Таму ты просто падкладваеш нешта сваё, думаеш пра нешта сваё. Ва мне нешта будзе, нейкія эмоцыі. Калі глядач бачыць, што гэта жывыя эмоцыі, сапраўдныя, у яго таксама нейкія эмоцыі. Ну і мне здаецца, таксама важна прамаўціраваць беларускую паэзію яшчэ. Бо вельмі шмат класных беларускіх паэтаў. Хочацца, каб паэзія гучала, каб людзі разумелі, што паэзія это не занудна, это можа быць прыкольна і класна, і цікава. У пераходзе халадзень, аж танчаць зубы. Баяніст матыў вядзе і так джазуе. Яму пад 70, дзядок, але не просты. І чутна, што любіў джазок па маладосці. Такая назва «Мужчыны плачуць» правакацыйная, не? Бо мужчыны ж не плачуць. Нас была ж у пастсавецкай прасторы «Мужчыны не плачуць», такая слоган такі доўгі час. Мне здаецца, дзякуй Богу, ужо гэты прыстаўка не адвальваецца паціхонечку, і людзі пачынаюць разумець, што мужчыны плачуць. Можам сабе таксама дазваляць розныя эмоцыі праяўляць. Беларускі рэжым выпускае патрошкі палітзняволеных, і калі у іх бяруць інтэрв'ю, мы бачым, што многія з іх не стрымліваюць слёзы, і жанчыны, і мужчыны. І тут, канешне, немагчыма не успомніць першую канферэнцыю з Сергеем Ціхановскім, таму што там была не вось гэта мужыцкая скупая сляза. Што ты пра гэта можаш сказаць? З аднаго боку радасна, што чалавек сабе дазваляе прылюдныя эмоцыі, дазваляе слабасць. З другого боку, канешне, я падключаюся, перажываю, і мне таксама хочацца плакаць у адказ. Бо мы людзі, калі я бачу, што гэта шчырыя слёзы і чалавеку насамрэч баліць, то мне пачынае балець маё ўжо. А гэта пра сілу ці пра слабасць больш? Мне здаецца, пра сілу, але пра слабасць. Сілу ў слабасці можа быць таксама. І яна, па мне больш нейкая магутная, калі я бачу сілу ў тым, што я бачу чалавека жывога, незламанага, бо калі б ён выйшаў і ніякіх эмоцый не праяўляў, проста стаў робатам, нейкі такі, знаеш, закрыты робат, вот это страшна. А калі я бачу, што ён жывы, ён адчувае, ён не зломлены, у яго ёсць паміма гэтай болі ў вачах нейкая вера, надзея і разуменне і чалавечнасць. Гэта вось важна, гэта для мяне пра сілу. Дазваляць сабе слабасць, гэта пра сілу. Гэта дзіўнае пачуццё. Як плывеш, куды плынь вядзе, так паціху цячэ жыццё, і мяняюцца ноч і дзень. А за годам мінае год, незаўважна як серыял, што не мае зусім прыгод, бо сюжэт стаў танней утрая. Не аброс яшчэ так імхом, каб работа адно бабло, ды часцей пры сабе імхо, дзе сказаць нешта трэ было. Ці згубіўся, ці проста згас, мой далёкі, як ты, маяк. Можа, фільм проста не пра нас, бо сюжэт стаў танней утрая. Ты як акцёр, канешне, ты плачаш і на сцэне, ты гэтаму навучаўся, можаш рабіць гэта прафесійна, а ў жыцці ты плачаш? Безумоўна, канешне. А калі апошні раз плакаў? Калі апошні раз плакаў у жыцці? Не так даўно. Чаму плакаў? Жыццё маё зараз у эміграцыі непростае, і няма пэўнасці ў дальнейшым, што будзе. І проста часам накатвае неразуменне. Часам ты б'ешся ў сцяну, і гэта цяжка, і хочацца апусціць рукі, паплакаць, добрая тэрапія. Трошкі папусціцца. Мне вельмі жонка падтрымлівае, яна мне кажа,
не стрымлівайся, калі хочаш паплакаць. І я таксама падтрымлю, калі хочацца плакаць. Ну, часам разам. А яшчэ часта плачам ад кіно. Ад якіх кіно? Якія вы кранальнага. глядзіце фільмы? Мы зараз глядзім «Отчаянные домохозяйки». І плачаце разам? Ну, там ёсць, дарэчы, это класны серыял. Ён смешны, і там ёсць моманты такія чалавечныя, калі ты пачынаеш перажываць героем і разам з імі нешта пражываць і плачаш. Ну, я даволі сентыментальны чалавек, я не стесняюсь гэта. Ну, то бок я адчуваю, што са мной адбываецца, і лепш плакаць, чым трымаць это ў сабе і потым, не знаю, крушыць сцены. Гэта пра рэфлексію з самім сабой? Калі мне хрэнова, не рабіць выгляд, што не хрэнова. Зразумела, змагацца, не вешаць рукі, але пры гэтым адчуваць. Ну, тут ізноў-такі залежыць ад таго, што ты сабе можаш дазволіць. Ці можаш дазволіць пры блізкім чалавеку паплакаць. Ну, я ўпэўнены, што ёсць сем'і, дзе не могуць. Мужчын в асноўным, да, яны трымаюць кремень, я не пророню слезу, это стыдно, женщина не должна видеть меня в слезах. И такая риторика, она, мне здаецца, пагубная, вядзе да нехорошых наступстваў. Ты, калі выязджаў з Беларусі пасля выхаду фільма «Кураж», ты выехаў ва Ўкраіну і думаў, што толькі каб перадахнуць. Ты не збіраўся заставацца ў Еўропе, але здарылася то, што здарылася, і ты больш не звярнуўся ў Беларусь, не планаваўшы. І для цябе гэта сітуацыя стала як у выгнанні, так? Гэта не вось гэты асознаны выбар пераезду. Зараз ты ўжо сколькі знаходзішся ў Еўропе? У 21-м я з'ехаў 4 гады. Што змянілася за гэтыя 4 гады? Мяняецца, ну ты пачынаеш якарыцца ў краіне, дзе ты жывеш, легалізоўвацца, па-першае, там вучыць мову, шукаць кантакты з мясцовым насельніцтвам, шукаць працу у польскім асяроддзі, ну не толькі ў беларускім. Ну глядзіш ужо у будучыню, таму што разумеем, што на дадзеным этапе наша будучыня, моя, прынамсі, яна ў Еўропе, пакуль я не магу вярнуцца, як бы я не хацеў. Вось, таму, каб не глядзець у мінулае, глядзіш у будучыню, шукаеш варыянты, як у Еўропе сябе знайсці, пры гэтым застаўшыся ў прафесіі, застаўшыся у творчасці, займаючыся творчасцю. Гэта не проста. Асабліва, мне здаецца, творчым асобам. Чалавек, які працуе з мовай, мне як актору, слова мой інструмент. Таму я пакуль раблю моноспектакль свой на беларускай мове. Вось, прыводжу на фестывалі, тут, канешне, будуць глядзець беларусы, і няма субтытраў, таму што гэта вершы. Ну і, канешне, я думаю, я вучу мову, але я пры гэтым разумею, што мне, каб трапіць, дапусцім, у польскі тэатр, трэба вялікі шлях зрабіць. Хопіць, досыць, толькі сам папоўз, як немаўля. Ды назад ужо ніхто не просіць. Ну тады на злом, на зрыў спадзяванні на той вырай танны. Сам сабе прыдумаў, сам стварыў гэты хісткі шлях выратавання. Вырашыў чужымі атачыць і цябе сарваць, нібы пальчатку. А ты сном прыходзіш уначы. Кажаш, можа, ўсё пачнем спачатку? У цябе вельмі шмат чаго адбываецца ў Еўропе. Ты робіш моноспектаклі, ты працуеш у Зальцбурге, ва універсітэце. Што ты там робіш ва універсітэце ў Зальцбургу? Мы там выкладаем з Марынай Якубовіч. Я прыязджаю на такую летнюю сесію на 2-3 месяцы. Вось ужо, па-моему, 4-й год мы туды ездзім. У гэтым годзе летам мы з Марынай зрабілі там музычны спектакль па Брэхту, кар'ера Артура Уі. Я напісаў музыку, Марына з імі займалася, ставіла. Такая вось супольная, цікавая праца, гэта супердосвед на ангельскай мове, працаваць са студэнтамі.
Ты для п'есы з Марынай Якубович, якую рабілі, напісаў музыку. Сколькі музыкі напісаў пасля таго, як пераехаў у Еўропу? У нас выйшаў, ну, это такі праект не зусім у стылі РСП, «Шансов» альбом называўся. Па матывах Дзяніс напісаў тэксты, вершы, а я напісаў музыку. І это такі шансон альбом, «Шансов». Вось. Ну, у краіне я яго рабіў сам, адзін, усю музыку я напісаў. Ён адрозніваецца ад РСП, таго, што публіка ўжо прывыкла слухаць? Адрозніваецца, да. Ён такі, ну, як бы электронны, там няма жывых інструментаў, там толькі нашы вакалы. Ну, гэта мая такая вось спроба. Я ж вучыўся ў Менску, займаўся ў школе Аблетона, у Вовы Потапенка, і вось у мяне ёсць ноутбук, ёсць Аблетон, ёсць MIDI-клавіатура, я падумаю, што я паспрабую. Бо я звычайна сачыняў песні для РСП ці на клавішах, ці на гітары. А тут вось ад пачатку да канца і аранжыроўкі цалкам мае. А дзе можна паслухаць? На ўсіх стрымінгавых пляцоўках. На ўсіх? Да, «Шансов». Пасля з'езда масава з Беларусі беларуская культура і па замежжам яна пачала заново развівацца. Больш інтарэса стала да беларускай мовы. Можаш сказаць, што вось беларуская культура ўся ўвогуле зараз перажывае свой такой новы віток у гісторыі? Мне здаецца, наогул зараз культура перажывае новы віток, но это звязана мне падаецца, з тэхналогіямі, з тым, што час так паскорыўся і ўсё вельмі хутка і ўсё вельмі даступна. Часам ты не разумееш, а што табе паглядзець, што табе пачытаць. І куды наогул, і дзе якія арыентыры, да, раней ты неяк, разумеў, это як бы элітарнае кіно, там, Бергман ці Феліні, да, это варта глядзець зараз, што глядзець, у мяне асабіста няма адказу. Ёсць страх нешта прапусціць, андэграўнднае, вельмі класнае. На ўсё ў цябе часу не хопіць, і вот гэта, як бы, медыйная прастора насычаная ўсім, ты пераключаешся, не хапае ўвагі на нейкія рэчы такія доўгія, каб прачытаць, допустим, раман тоўсты, ці паглядзець там 5-гадзінны спектакль, часам ты скажаш, да ну нафіг, я лепш пагляджу нейкую 20-хвілінную серыю на Netflixе, ці што-нибудь такое. Што здарыцца з жывым чалавекам у ўсім гэтым? Вялікае пытанне. Вялікае пытанне. У мяне як бы надзея, што мы гэтым нацешымся, як бы пабалуемся і вернемся да чалавека. Таму што ўсё роўна, мне здаецца, самае цэннае гэта памылкі, як бы несавершэнства нашы, тое, што нас робіць чалавекам, да? Вострые былязо. Можна парэзацца, я забываў 100 разоў і выдумляў назоў для гэтай гарэзы. А для тебя это важна паказваць, што адбываецца ў Беларусі? Безумоўна. Ты пачаў тут новае жыццё. Ты ўсё паказваеш на беларускую тэму. Ты не можаш гэта адпусціць? Глядзі, па-першае, не ўсё на беларускую тэму. Што значыць беларуская тэма? Спектакль з такім палітычным адценнем толькі адзін. Послезавтра будет завтра. Як бы я зрабіў яго, я закрыў свой гештальт. У мяне сумленне спакойнае, далей рухаемся далей. Да? Бо гэты спектакль абсалютна не палітычны. На беларускай мове, безумоўна, але як бы безумоўна, ты не можаш быць 24 гадзіны на 7 у беларускай павестцы, часам хочацца да яе дайсці. Мне здаецца, і людзям таксама зараз. Так, Беларусь трошкі губляецца. Вось, таму, добра, што ёсць людзі, якія ўвесь час гэта падтрымліваюць. Гэты інтарэс да Беларусі часам знікае, часам з'яўляецца. Добра, калі мы праз культуру будзем гэта даносіць. Калі нават не праз нейкія палітычныя акцыі ці заявы, а праз культуру, праз спектаклі, праз кнігі, праз музыку, проста каб людзі ведалі, што ёсць такое месца Беларусь, што яно яшчэ жыве.